Вітаю, шановне господарство. У эфире кароткі выпуск навінаў. Для вас працуе Анастасія Русецкая. Запрашаю. Сабраць усе факты пра злачынствы рэжыму, каб у будучыні вінаватыя панеслі адказнасць. З гэтай мэтаю офіс Святланы Ціханаўскай стварыў ананімную форму для фіксацыі парушэнняў падчас выбараў, што пройдуць 26 студзеня. У офісе падкрэсліваюць, што перададзеная інфармацыя застанецца ананімнай і абароненай. Асабістыя звесткі запытвацца не будуць, а сувязь будзе шыфравацца пратаколамі SSL, TLS. У Брюсселі працягваюцца Дні Беларусі. Падзея такога ўзроўню праводзіцца ўпершыню і мае пацвяціць для еўразвязу нашыя беларускія справы ды праблемы. Кажу, што это беспрэцэдэнтна, ніколі не было за гісторыю еўразвяза такога фокуса на Беларусь, дзе цэлы тыдзень не толькі вось кансультатыўнай групы нашай формы афіцыйных стасункаў з еўразвязам дэмакратычнай Беларусі, але таксама і канферэнцыя, і выстава пра беларускіх палітвязняў, культурніцкія мерапрыемствы. Вось літаральна зараз таксама накіруемся ў еўрапейскі парламент. Беларусь займае 4-е месца ў свеце паводле колькасці журналістаў, якіх трымаюць у няволі. Такія звесткі змяшчае штогадовы даклад праваабарончай арганізацыі «Рэпарцёры без межаў». Па колькасці арыштаваных журналістаў Беларусь саступіла толькі Кітаю, Бірме ды Ізраілю. Следам за нашай краінай ідзе Расія і В'етнам. Агулам у турмах усяго свету арганізацыя налічыла 550 журналістаў. Гэта на 7% болей, чым летась. Сярод зняволеных працаўнікоў медыа ў Беларусі 11 журналістаў Белсату. Расія можа нанесці новы удар балістычнай гіпергукавой ракетай «Арэшнік» па ўкраіне ў найбліжэйшыя дні. Пра гэта пішуць Reuters і Bloomberg са спасылкай на неназванага амерыканскага чыноўніка. З ягоных словаў у Вашынгтоне мяркуюць, што «Арэшнік» не зменіць сітуацыі на полі бою. Прадстаўнік амерыканскай адміністрацыі адзначыў, што выкарыстанне ракеты стане чарговай правальнай спробай Расіі запалохаць Украіну. Суразмоўца агенцтваў назваў «Арэшнік» эксперыментальнай ракетай, запас якой, на ягоную думку, у Масквы невялікі. Са звестак Reuters у сувязі з ростам пагрозаў ЗША пастанавілі накіраваць ва ўкраіну больш амерыканскіх сродкаў супраць паветранай абароны. Амбасадары Еўрапейскага звязу ўзгаднілі 15-й пакет санкцыяў супраць Расіі. Новыя абмежавальныя захады скіраваныя на барацьбу з ценявым флотам танкераў. З яго дапамогай Масква абыходзіць цэнавыя абмежаванні для нафты, прызначаныя Вялікай сямёркай. Канчаткова санкцыі маюць зацвердзіць міністры замежных справаў краінаў ЕЗ 16 снежня. Узгадненне 15-го пакету затрымалася праз патрабаванне Літвы і Латвіі прыбраць пункт, які чарговы раз падаўжае тэрмін вываду еўрапейскімі кампаніямі інвестыцыяў з Расіі. Высякаць самавольныя ялінкі ў лясах забаронена. Парушальнікам пагражае штраф ад 200 да 1200 рублёў за кожнае высечанае дрэва. Пра гэта нагадалі ў Наваградскім лясгасе. Акрамя штрафу давядзецца таксама кампенсаваць 40 рублёў шкоды, прычыненай навакольнаму асяроддзю. Каб не парушаць правілаў, варта дачакацца 16 снежня, калі ў Менску, а таксама ў іншых гарадах пачнуць працаваць ялінкавыя кірмашы. На іх можна будзе купіць і сечаныя дрэвы і ў катках, а таксама навагоднія букеты. Чытаю сабе сам. Новая серыя кніг для дзяцей ад выдавецтва Gutenberg Publisher. Яе выхад запланаваны на наступны год. З гэтай нагоды адкрылі збор сродкаў на краўдфандынгавай платформе gronka.org. Серыя стваралася для малых, якія толькі пачынаюць чытаць. Усяго мяркуецца выпускаць 3 ўзроўні кніжак для чытання па словах, па сказах і па абзацах. У серыі будуць кнігі, створаныя беларускімі пісьменнікамі і мастакамі. У дадатак да кожнай кніжкі чытач атрымае ўзнагароду, дыплом і налепкі. Для зручнасці маленькіх чытачоў выкарысталі адмысловы шрыфт, распрацаваны для дыслексікаў. Літары ў ім лягчэй распазнаюцца. Сачыць за прагрэсам бацькі змогуць з дапамогай змешчанай унутры бостанскай методыкі. Беларускі акцыяніст Уладзіслаў Бохан зладзіў чарговую акцыю з удзелам расійскіх настаўнікаў у межах свайго праекту пра 14 прыкметаў фашызму паводле Умберта Эко. Гэтым разам пранкер даручыў настаўнікам спаліць кнігі аўтараў з так званых недружалюбных краінаў ды іншыя рэчы, якія нібыта сімвалізуюць дэграданскую заходнюю культуру.
Распараджэнне правесці патрыятычную акцыю «Наш палымяны адказ» Бохан даслаў у расійскія школы ад імя партыі «Единая Россия». У выніку настаўнікі з Воронежскай і Тульскай вобласцяў спалілі джинсы, фотаздымкі нобелеўскіх лаўрэатаў і скрынкі з падсістэмы Windows. А дзяцей прымусілі выкінуць абутак, кнігі і цацкі. Беларусь у рэйтынгу 100 найлепшых кухняў свету. У абноўленым штогадовым каталогу ад парталу Taste Atlas наша краіна заняла 75-е месца. Нашыя стравы, якія прыйшліся даспадобы турыстам, калдуны, жур, сырнікі, мачанка, лазанкі і дранікі. Узначаліла сёлетні спіс Грэцыя, ды пасунула на другую пазіцыю леташняга лідара Італію. Далей ідуць Мексіка, Іспанія і Партугалія. Рэйтынг грунтуецца на водгуках турыстаў, якія хочуць вывучаць іншыя культуры. У онлайн-даведнік традыцыйнай кухні сабраныя аўтэнтычныя рэцэпты, агляды рэстаранных крытыкаў, а таксама навуковыя артыкулы пра папулярныя стравы ды інгрэдыенты. Калі вы глядзіце гэты выпуск у Ютубе, заклікаю ставіць упадабанні і каментаваць, калі для вас гэта бяспечна. Заахвочваю таксама чытаць Белсат у Тэлеграм, QR-код на вашых экранах. Для вас працавала Анастасія Русецкая. У мяне на гэтым усё. Вынікі дня глядзіце ў аб'ектыве о 20-й.